Щева, погляди на мяне з мастацкага пункту гледжання. Што мне паправіць? Петрович, я починаю ефір. Валасы так нормально? Я натискаю почати ефір. Ви молодці.
Прывітанне, сябры. З вами сёння зноў бяспечны лайв. Гэта онлайн-канцэрты, якія вы можаце глядзець з любой кропкі свету. Неважна, якая у вас зараз тэмпература цела, што вы робіце, вы можаце гатаваць вячэру, можаце адпачываць, неважна. Галоўнае, далучайцеся да нашых онлайн-канцэртаў, да бяспечнага лайва. Сёння нашым госцем стане Олег Хоменко, лідар гурта «Палац». І не проста так. Мы выходзім у эфір у суботу, а ўсё з-за таго, што ў Олега сёння дзень народзінаў. Я не ведаю. У прынцыпе, калі вы можаце, калі не ведаеце, колькі гадоў стукнула Олегу Хоменко, вы можаце напісаць у каментары, як вы думаеце, колькі Олегу гадоў. Я думаю, што 10, 25, 30. Я не ведаю, які мы ўзрост зараз будзем вылічваць, душэўны ці недушэўны. Олег Хоменко сёння ў нашай студыі, як заўжды. Сёння нічога не мяняецца, вы пішаце свае каментары, задаеце пытанні, мы накіроўваем іх да Олега Хоменкі, да нашага музыканта-выступоўцы. Не забывайцеся подписываться на нас, дасылаць нам свае данаты. Спасылачка ёсць у апісанні, як вы можаце нас падтрымаць. І давайте пачнем. Прывітанне. Прывітанне, Олег. Прывітанне ўсім, прывітанне сябрам, знаёмым, якія бачылі гэтую абвестку. Я паспяваю, што-то можа распавяду. Чакаю на пытанні. Чат мусіць працаваць. Да. Ну і адразу для ўсіх дзевак, у тым ліку чужых. Дзеўкі, як ягадкі, як ружовы квят. А мне моя швеліна заўвязала свят. А я еду в Украіну жонку шукаць. А я еду в Украіну жонку шукаць. Всю краіну я аб'ехаў, жонкі не знайшоў. Та й з поворотом його обратно к шибельні я прийшов. Запрагайте, хлопці, коні, коні ворона, доганяйте моє лето, лето молоде. Як догнали моє лето на новом мосте, вернитесь, моє лето, до меня в гости. А як нам же вернутися до тебе в гости? Треба ж было ж навати, да й у молодости. Я вырашыў сёння яшчэ праспяваць песню. Она, напэўна, дзве будзе песні адразу пра птушак, пра птушку і пра ластаўку. Дарэчы, птушка, песня
створаная на словы светлай памяці Анатолія Сыса. І там якраз аб тым, як маці не пускае да хаты свайго сына, які можа прынесці заразу. Да, гэта тэкст, гэты тэкст, ён звязаны з такім ладаваннем у жыцці, ладам жыцця, калі запозна прыйшоўшы сын у хату не ўваходзіў аж да таго моманту, калі ён не ачысціцца, пабачыўшы сонца. Ну, вось таму там не пускае мяне маці ў хату. А песня «Птушка» хочацца яе выканаць зараз. У чароце птушка ночевала, под головку с крылечка поклала. А як же ж мне ночку ночевать? Не пуская в хату мяне маці. А чарот на возеры вяночкам. Гелю. Ночка, ночка, хрысти майго сыночка. У чароце птушка ночевала. Под головку с крылечка поклала. Дзякуй, Олег. Нас зараз глядзяць 48 чалавек. Шмат хто перадае вам прывітанне, віншаванне спадару Олегу жыве.
З днём нараджэння спадар Олег. Глядзім з Нью-Йорка, дзякуй. Вау. У нас ужо, як заўжды, у нас міжнародныя онлайн-канцэрты. Да, памятайце, што глядзець можна з любой кропкі свету, галоўнае, каб у вас быў інтэрнэт. І вось. І вось. Віншуюць, карацей, усе з днём народзінаў. Пытанняў... Чакаем ад вас пытанні, якія вы хочаце задаць спадару Олегу, але ўжо зараз... А я здолеў потым паглядзець это самае віншаванне? Лёгка. Ёсць пытанне ад мяне. Ці памятаеце вы свой першы канцэрт, ці нейкі такі канцэрт, які вось, ну, запомніўся назаўжды? Можа быць, нейкім казусам ці, наадварот, нечым хорошым, добрым і прыгожым? Канцэрту. Выступы. Вот неяк так усё у нас было, неяк выступы. Таму што пачыналі ж мы ж там яшчэ, калі першыя нашыя канцэрты гралі, мы гралі ўвогуле вяселле такія. Усю халтурчыну. Ну, да, такія былі. О, якія вяселлі мы гралі ў барсуках. Калі нас ледзь не пабілі, там сякерамі людзі лёталі, там, ну, карацей, тады ж 2-3 дні трэба было граць. Тое, што зараз завецца кавер-бэнд. Ну, ой, хапала. Калі-небудзь распавяду. Да, вось на мінулым эфіры нам Нака распавядала, як яны запрасілі іх выступаць, а аказалася, што яны прыехалі ў лазню. Такое вось бывала ў іх. Яны пажартавалі. Да, гэта жарт проста. Конечно. А мы ўсе паверылі. Ёсць у нас тут такое пытанне ад маладых беларускіх рэпераў. Олег, з народзінамі. Вы вядомы як эксперт у беларускай музыцы. Адкажыце, як так сталася, што пасля бадзёрага пачатку 90-х і моцнай хвалі пачатку 2010-х беларуская музыка скацілася ў такое меланхалічнае лайно? Гэта эмацыянальнае ўспрыняцце стае прычынай, што у сярэдзіне напрыканцы 90-х памянялася так званая нацыянальная інфармацыйная прастора. Калі на пачатку яшчэ ў сярэдзіне 90-х сапраўды быў моцны ўсплёск нацыянальнай музыкі, там Крама, Радзюбель, Палац напрыканцы 90-х і Ольс, ну ўсе. А потым гэта трэба было ўжо канкурыраваць умоўна з расійскай прасторай. І тады, канешне, ўсё на нашай тэрыторыі крыху патаннела. Патаннела ў сэнсе прыбыткаў, якія пачалі атрымліваць музыканты, і стае прычыны укладаць у музыку нават поп-артысты беларускія пачалі значна менш. І яно не лайно. Гэта проста неэфектыўна зроблены прамоушн і там звядзенне, мастэрынг, усё, што тычыцца тэхнічных пазіцый. Канешне, той, хто выходзіць і цяпер на сур'ёзныя фінансаванні сваіх фанаграм, альбомаў, то гурты проста, ну, па ўсходняй Еўропе адні з лепшых. Ну і па папсе тое ж самае, мы ж ведаем, колькі часу Ляпіс займаў першае месца на расійскай прасторы як лепшы рок-гурт. А Йова там таксама як адна з лепшых поп-выканаўцаў. Макс Корж. Ну, а у 90-х, канешне, гэта быў перадусім Палац, Крама, якая брала ў Маскве самыя лепшыя прызы. Это Лявон Вольскі. Ну, зразумела ўся гэтая хваля. Вот так. Вам перадаюць прывітанні калегі па цэху гурт РСП. Вау. Віншую таксама вас з днём народзінаў. Таксама шчырае віншаванне аднаму з найвыбітнейшых музыкаў ад Жэкі. Жэка з гурта «Знарок», наш самы адданы слухач усіх нашых эфіраў, які падтрымлівае ўсе нашы эфіры. Дзякуй, Жэка. Я ведаю, Жэку. Прывітанне. Мы як-небудзь ужо і зробім табе які-небудзь падаруначак. Можаш напісаць, калі ў цябе дзень народзінаў. Можа, нават і без дня народзінаў. Жадаю ён доўгіх год і плёну ў творчасці. Дзякуй за спевы, за тлумачэнне да іх. Вельмі цікава даведацца пра схаваныя зместы. Ой, не хочацца ў гэтым эфіры нешта параспавядаць пра прыхаваныя зместы і ў нашых песнях. І я ўвогуле люблю
і традыцыйныя песні, таму што яны захоўваюць як сама менш два планы, што спяваецца пра адно, а маецца на ўвазе іншае. Гэта заўсёды вельмі цікава. І ну, сёння не лекцыя, сёння больш я буду спяваць, то вельмі спадзяюся, што калісьці яшчэ зробім такія штукі, калі я патлумачу ледзьве не там, а там ёсць што патлумачыць, і гэтак цікава. Ну, для мяне прынамсі, і мне здаецца, што шмат каму таксама цікава. Так што гэта калі-небудзь зробім. Гурт Лейбонік шчыра віншуе Алега Вау! з днём народзінаў. Асобная буйска ад Анечкі. Анечку люблю. Анечка выдатны, выбітны народны вакальны спеў, яе цудны голас. Давайте заспяваем. Так. Пры ўсім, што гэта апошні наш сінгл, пры ўсім тым, што тут ужо вельмі дакладны тэкст, усё роўна ў ім ёсць некалькі ўзроўняў усведамлення. Жыў быў кот, да. Жыў быў кот, быў ён шэры, толькі лапкі. Лапкі, царапкі, тапкі у яго былі белы. Коцік быў лагодны, зусім не шкодны. Мыр-мыр-мыр, маркотны, калі галодны. Выжыў ён у кустах пад плотам. Па Брытані ўсе дражнілі: бомж, бомж. Ён казаў ім: я дваранін. Жартаваў, усіх любіў, шкадаваў. Нават быў адзін сабака, ён з ім сябраваў. А яшчэ любіў залезці на дах, каб пабачыць неба, млечны шлях. Там высоко, дзе аблокі малююць надзей караблі, нябесныя маскі там высоко, зорны коцік спачувае ўсім, каму баліць. Ён дорыць казкі. Неяк было, нешта стала, як зіма усіх дастала. Было вобмаль, стала мала, коціку пашанцавала. Палічылі, разам далі прэмію, зарплату. Тады ж нейкі гаспадар вёў яго да хаты. Гаспадар быў той вусаты, лысы, цельнік паласаты, не худы і не пузаты, калі вып'е, дуркуваты. Але ж ён кота таго не любіў, бульбаю карміў, трошкі піў. Але коцік быў яму так удзячны, мець уласны закуток, гэтак дужа ж смачна. Там высоко, дзе аблокі малююць надзей караблі, нябесныя маскі там высоко, зорны коцік спачувае ўсім, каму баліць. Ён дорыць казкі. Скончылася сумнавата, можа, так не трэба. Гаспадар памёр знянацку, узяла яго глеба. Коцік шчыра сумаваў, сумленна і годна, а потым сам сышоў на неба, бо ён быў свабодны.
Дзякуй, Олег. Дзякуй. З днём народзінаў пішуць усе. З днём народзінаў спадар Олег, Олег Григорий, з днём нараджэння, віншую з народзінамі. Але з'явілася і шмат пытанняў. Олег, з днём народзінамі. Праграмістаў таксама сёння, аказваецца, віншуюць з днём веб-распрацоўшчыкаў. Праграмісты, вам прывітанне. Маю сяброў. Будзьце здаровы. Да, шмат. Ёсць такое пытанне. Олег, ці ходзіце вы ў барбершоп? Не, на жаль, схаджу, ну вось, калі ўсё скончыцца, тады ўжо тут з'явіцца рэальнасць, і тады мы ўсё ўжо паробім там, як трэба. Так, ёсць у нас пытанне такое. НРМ, Вольскі, вы, гэта, канешне, легенды. Назавіце тых, хто ідуць у другім эшалоне беларускай музыкі пасля вас. Зараз трэці эшалон. У другім эшалоне, безумоўна, была Уніскладовая, Джей Морс, вось гурты, якія паўсталі на пачатку 2000-х. А цяпер, ну, цяжка вот сказаць, напрыклад, Акута. Вот яна... Шмат гуртоў з'явілася даволі сур'ёзных у беларускай музыцы вось дзесьці пасля 2006 году. Там быў такі момант. Ну і, ў прынцыпе, сёння я маю такія умоўныя пасіі да гуртоў Нізкіс, гуртоў Ірдарат. Ой, шмат каго. Я баюся зараз, што трэба шмат каго ўзгадаць, але спісак у мяне, тут спісу няма, гэтага я не падрыхтаваў. Ну... А хто, на вашу думку, лепшы гурт апошніх гадоў? Можна для вас, можна не для вас. Топ-3. Топ-3. Вот цяжка адказваць на такія пытанні, якія ў лоб б'юць канкрэтна. Ну, той, хто напісаў, напішыце мне прыватна ў соцсетках. Я вам напішу і напішу чаму. Гуа, Гудагай, напішыце, калі ласка, прыватна Олегу ў соцсетках, ён вам адкажа пра свой топ беларускіх музыкаў, і я спадзяюся составіць вам плейліст таго, што можна паслухаць. Тут нам кажуць, што Википедия піша: некоторые песни группы «Палац» входят в состав сборников «Нашествие». Распавядзіце Ой, пра гэта. это было давно. Это, напэўна, расійская Википедия. Уже не ўваходзіць? Нет, они уваходят. И сборники «Нашествие», российские сборники с там ДДТ, там некалі всякие, там «Здобшы здуб». Не всякие там, а такие гурты, як «Здобшы здуб», «Палацы». Гэта 5, 6, 7, напэўна, вось сборники. Вось там таксама у той час глядзела Москва яшчэ на тое, што адбываецца ў культуры, у поп-культуры і рок-культуры Беларусі, тады яшчэ публікавалі. Цяпер, канешне, толькі рускамоўная. З народзінамі, спадар Олег. Дзякуй. Моцнага здароўя і бясконцага натхнення. Круто, што вы ў нас ёсць. Ай, люблю, хваліце. Давайте яшчэ адно пытанне. Давайся. Ад Алеся Снега. Вы уяўляеце сітуацыю, калі ў гурт вярнуўся б Зміцер Вайцюшкевіч? Які б гэта быў палац са Змітром? Цэлы шэраг канцэртаў, якія адбываліся ў мінулым, пазамінулым годзе, так выйшла, што мы выйшлі разам на сцэну. І пасля такога перапынку, які не дазвалялі яму трохі ў Мінску граць, а потым адразу канцэртная зала Менск. І вось нешта падтрымала, не шмат прыйшло гасцей, а ён запрашаў, але вот мы разам выйшлі на сцэну і ўсе ўбачылі, што мы можам удваіх працаваць адразу. Нават рэпетыцыі не трэба. І якім гэта быў бы гурт, калі разам бы з Дзім... Я думаю, што мы б ужо замуцілі зусім штосьці нечаканае. Дзіма гатовы. Электронны праект. Ведаеце, пайшло занадта шмат зараз у электронную музыку ўсяго. І там проста больш тэхналогій, чым музыкі. А Дзіма і я ўсё ж такі мы выхаваныя на павазе да аранжыроўкі, да гэтых рэчаў. Таму, канешне, гэта былі б сучасныя тэхналогіі, но думаю, што, канешне, жывыя інструменты абавязкова. Заспяваем? Так.
Ластаўку я спяю. Веснавая, да, прыляцела ластаўка. Прилетела ластаўка, с моря покупавшаяся, с моря покупавшаяся, с летом повидавшаяся. На горы стоял город мой, под горой гучал голос твой. Кто в Петрову ночку не спеть, той не будешь жита возить. А кто з вас не выспался на Петрову ноченьку, на Петрову ноченьку, с пригожим малойчиком? А Петрова ночка мала, а где ж моя девка была? Слухала зязюльчины śpiewy, в лесе те высокие травы. А кто з вас не выспался на Петрову ноченьку, на Петрову ноченьку, с пригожим малойчиком? Прилетела ластовка, с моря покупавшаяся, с моря покупавшаяся, с летом повидавшаяся. Прилетела ластовка. Ёсць такое пытанне. Скажыце, Олег, ці адгукнулася неяк на вас зараз, ці адгукнуўся на вас каранцін, пандэмія, што ў сувязі з гэтым у вас адмянілася ці не адмянілася, ці змяніўся лад вашага жыцця? Ну, я хочу сказать, что я падтрымліваю ініцыятыву грамадскую аб увядзенні ўсеагульнага карантыну. Ёсць у нас, ну, у сям'і у мяне так званая самаізаляцыя. Мы імкнемся, хоць, канешне, зразумела, што сярод маіх родных ёсць людзі, якія мусяць выходзіць на работу ва ўмовах эпідэміі. Я хацеў сказаць, напэўна, вось што. Я не так даўно пагаварыў са сваімі гэта фальклорная крыніца, са сваімі там знаёмымі, яны кажуць, і даў пытанне, ці адбываецца зараз кварцаванне ультрафіолетам жалезных грошаў. І не было ў мяне адказу ні станоўчага, ні адмоўнага. То я хацеў бы і усім заклікаць, а таксама звярнуцца, можа быць, да банкаў, да нашых
гіпермаркетаў. Гэта не так складана рабіць кварцаванне грошаў, перадусім, канешне, жалезных. Таму што людзі не хочуць браць грошы пальчаткамі не бяруць, а, як вядома, на метале гэты мікроб адчувае сабе адносна добра. І, канешне, тое, што грошы могуць быць наяўныя, перадусім жалезныя, а потым і папяровыя могуць быць транслятарамі мікробу, гэта відавочна. Раней дапамагала вось гэтае жорсткае ультрафіолетавае кварцаванне, яго наладзіць нескладана, гэтыя прыборы яны ёсць і ў больніцах і да гэтага часу. І, ўсё ж такі я звяртаюся да тых, хто можа гэта зрабіць, таму што мы там некія нашыя там ручкі, што мы бярэмся, мы дэзінфекцыю тую робім, прычым, канешне, не зусім. Там павінна быць як сама менш 60% этанолу для таго, каб гэта было эфектыўна. Вось, а тое, што тычыцца грошай, усе маўчаць. Да, і гэта можа пайсці перадусім, канешне, са сталіцы ізноў жа па раёнах. І на гэта ніхто не звяртаў увагу. Калі ласка, ацаніце гэтую небяспеку, хацелася б мне гэтае сказаць. А як у сувязі з гэтымі падзеямі будзеце сёлета Вялікдзень святкаваць? Длинная размова. Я паспрабую вельмі тэзісна. Да, вербная, заўтра там же ж і Вялікдзень, гэтак далей. Калі не было святара, ці не было царквы, недзе зусім побач, не было царквы, то тады адбывалася наступная пазіцыя. Людзі заходзілі ў хату, гаспадар чытаў малітву, прасіў Бога дараваць яму грахі на гэтую хвілінку, і на ваду сам гаварыў малітву, клаў туды срэбраны крыжык і гэтым свяціў там і вербачку, і ежу, і такім чынам ўсё было асвечанае. Таму, хто хоча захаваць сама такую ізаляцыю, то такі варыянт. Галоўнае, каб была вера ў сэрцы. І вось такім чынам думаю, што гэта будзе абсалютна слушна і святары падтрымаюць. Мы для вас, нашыя гледачы, сабралі інфармацыю пра тое, як можна дапамагчы ў змаганні з вірусам, як дапамагчы медыкам, куды можна пералічыць грошы. Мы вам пакінем спасылачку у чаціку. Вы можаце паглядзець і абраць для сябе зручны спосаб, але давайте будзем менш сумаваць, весяліцца, в меру весяліцца. Як мінімум, давайте спяваць. Трошки ментарская песня, маецца на ўвазе, што яна такая трохі павучальная, але мне здаецца, што ў гэтым эфіры яна мусіць быць. Шэрая поўсць гэта... Ой, не ўсе ведаюць, Google перакладае з беларускай. Клок шэрсці ці неяк вось так. Альбо песня мае назву «Воўк», я яе хачу сёння праспяваць, калі ласка. Свайму сыну, дзіцятка, ты не піжаш чарачкі, першыя ды кропелькі, абярні мядочак свой, адліў долу на спакой, перадай ахвярачку пра зямлю на небачка. Сын мамку не слухаўся,
жыў як на парнасе воўк, ды глытаў як з голаду, чаго брахну з моладу, шэрай поўсцю натэліўся, пра дзядоў сваіх забыўся, ды ўсё думаў, як памерці з каменем на сэрцы. А зямелька ж не даруе, калі ёй не ахвяруеш. Ад кахання ды ад плёну, да яшчэ з паклонам. Але помсты не зачапіць, яна проста не прыкмеціць, і не прыме, і не возьме веснавога променя. Говорила мамочка. Олег, у нас тут, конечно же, ёсць пытанне. Што вы слухалі ў дзяцінстве? Ці былі рокерам? Як наогул праходзіла ваша музычнае дзяцінства? Учыўся музычнай, спачатку ў студыі, потым у школе. Слухаў усё, ад савецкага радыё да радыё «Свабода». Усялякага. Потым быў магнітафон, сябры. Усё тое ж самае, што ўсе. Ну, але, канешне, музычная адукацыя ў школе, а потым у універсітэце, ўсё ж такі тады толькі я сур'ёзна так пачаў слухаць класічную музыку. Ну, неяк так. Падкажыце, калі ласка, ці займаецеся вы агучкай фільмаў, анімацыі, аўдыё? Было. Ну, спадзяюся, і будзе. Так, спадар Алесь, можа нешта цікавае ці смешнае запамяталася з выступаў на басовішчы? Ой, Не сумуеце там па гэтым столькі фестывалі? было гісторый. Там, ну, ведаеце, насамрэч, калі смешна, бывае, калі гэта ты ведаеш увесь кантэкст. Потым, калі Трэба гэта... быць там. Ну, не, гэта трэба ведаць, вот, ну, там трэба... У беларусаў смешна тое, што насамрэч адным-двума словамі гаворыцца аб тым, што усведамлялася як там працяглая гісторыя. От тады гэта смешна. А калі вось такія жарцікі кшталту парадокса, вот там так, а ну так. Ну, ведаеце, у нас не заўсёды гэта праходзіць. Таму некаторыя, дарэчы, расійскія гумарысты не надта любяць у Мінску выступаць. Яны не разумеюць, нешта так хлопаюць і ўсё, а вось такога, каб усе рагаталі, от такога ў Мінску няма. Яно часткова, дарэчы, звязана не проста з гэтымі праблемамі там якімі-то, я лічу, што гэта ментальна сапраўды. Так, віншуем спадара Олега, зычым здароўя. Ёсць такое пытанне, як вашыя каты? Каты. Падралі мне ўсю гаду. Я іх вельмі люблю. Усё ў парадку, здаровенькія. Ну, што зробіш? Я шчыра люблю катоў. Это ўсё ведаюць. Ёсць сур'ёзнае пытанне. Фінансавае. Фінансавае, ну, магчыма. Пытанне ў стылі Юры Дудзя. Колькі ў сярэднім, на думку спадара Олега, каштуе выдаткаваць якасны музычны альбом? Мінімум, максімум? Мінімум $500, максімум 50 000. Сапраўды разбежка менавіта такая.
сярэднестатыстычная мастеринг адной песні можа каштаваць сярэднестатыстычна дзесьці. У Беларусі, так. Ведаеце, зараз не ў Беларусі, зараз можна па інтэрнэту на мастеринг аддаваць песні, то гэта дзе-то $300-400. Калі альбом займае 10 песень, вот гэта раз грошы. Ну і зразумела, сюды даплюсоўваецца тое, колькі вам каштавала студыя, колькі там, калі куплялі или стваралі вы песні і гэтак далей, самі вот гэтыя запісы і тое, што не робяць беларусы, і в сувязі з тым, што малавата грошай, канешне, значная частка павінна быць укладацца ў рэкламу і прамоушн гэтага альбома, бо можна зрабіць цудоўны альбом і мала хто пра яго даведаецца. Там выклалі у ВКонтакте, там 4 лайка, а побач якога коціка Хаменка выклаў, а там 400 лайкаў. Ну, это праблема. Паважаныя музыкі, займайцеся прамоцыяй сваёй музыкі. Ну, якасць таксама. Вельмі важна. Таксама, конечно ж. Давайте заспяваем. Так. І вот я ўжо пачынаю думаць. У мяне ёсць песень, мяне хвапае. Ну, гэтую песню я ніколі публічна не выконваў. Гэта кавер, гэта словы Лявона Вольскага. Няхай будзе такі эксклюзіўчык. Можа быць, з тая прычыны, што вот, ну, нідзе не спяваў, можа, няхай так і праэксперыментуем сёння. І рэк, і азёраў мы маем зашмат, а мора няма, акіяну няма. Як мне дык нічога, а быў чалавек, што з гэтай прычыны закончыў свой век. Ён тут нарадзіўся і вырас ён тут, але ў карабельны пайшоў інстытут. Усе акіяны і моры скарыў, і вось на радзіму вярнуўся стары. Хадзіў ён, хістаўся па нашай зямлі, нібыцца па хісткім ідзе караблі, а мора не бачыў, балела душа, гарэлкай тушыў ён пякельны пажар. Вось так і памёр між азёраў і рэк тутэйшы, але ўжо марскі чалавек. Ляжыць у сваёй беларускай зямлі, у драўляным апошнім сваім караблі. Ён ноччу ўстае і на неба глядзіць. Мо дожджык ідзе, можа ветра стрымціць, і болей не хоча салёнай вады, і зямля, што крывёю залілі браты. Дзякуй, Олег. Дзякуй. Ці гатовыя вы яшчэ раз спрабавацца ў Еўрабачанні?
Ну не, канешне, там павінны быць маладзейшыя, ды мы і не спрабаваліся. Нам тады трэба быў, звычайна трэба быў публічны эфір. Это не толькі для палаца трэба было, гэта так абставіны склаліся. Я пра гэта даваў неаднаразовае інтэрв'ю. Цяпер не буду яго паўтараць. Даруйце, калі ласка. Той, хто ведае, той ведае, калі там ёсць сапраўды жаданне зразумець, чаму так, гэта хутка знойдзеце. Зараз быў трек на словы Лявона Вольскага. Тут нам кажуць, што вы неаднойчы ўдзельнічалі ў трыб'ютах песняроў на рэм, на Радзюбеля. Так, так. Якая песня з трыб'ютаў, якую песню з трыб'ютаў вы лічыце самай удалай? Не вельмі ўдала атрымлівалася. Я праваліў гэтае пытанне. Будзем лічыць, што я проста тут вось заваліўся. Скандальна і вельмі агрэсіўна была зроблена песня на Радзюбеля ў свой час. Я нават не буду яе называць, як яна гучыць, як яна называецца. Той, хто ведае, той ведае. Я думаю, што мы тады адчулі вельмі небяспечны момант і зрабілі, вось сапраўды, абсалютна не падобна так, гэта рабіў светлай памяці Александр Кулінковіч. Калі ўжо вылучаць, то, напэўна, той твор. Дзякуй за такі эксклюзіў, пішуць нам. Добрая памяць Сашы Кулінковічу. Нічога не мяняецца з народзінамі спадар Олег. Таксама вы можаце віншаваць Олега, задаваць пытанні. У вас ёсць такая магчымасць хорошая, добрая, што можна задаць усё, што заўгодна. Мне будзе прыемна, невядома, ці прапусціць мадэратар. Ужо пашла, это самае. Уже рэжуць, ужо затыкаюць. Не, яшчэ пакуль што стараемся нічога не рэзаць, нічога не хаваць ад вас. Хочам падзякаваць Вожыку. Кажа ён вам дзякуй за музыку. Я зразумела, аб чым ідзе размова. Паклаценькі нам піша цудоўна. Дзякуй. Дзякуй, паклаценькі. Гэта не ведаю хто. Кажуць нам, што з задавальненнем слухаюць казкі, агучаныя спадаром Олегам. Да, думаю, што ўжо тыя, хто хоча працягнуць, я, напэўна, гэтыя праекты крыху прыспыніў, і вельмі сур'ёзна яны ўжо выйшлі, але і аўтарскіх шмат казак з'явілася. Гэта выбітнейшая частка фальклору старадаўняга і сучаснага, якая і зараз нараджаецца, хоць гэта і аўтарскія казкі, но ўсё роўна. Калі ласка, калі хто хоча там працягнуць, занырніце ў гэтую прастору. Гэта вас і паспрабуйце гэта таксама зрабіць максімальна публічна. Я лічу, што гэтую частку нашай культуры, она вельмі выбітная. Калі там паглыбляцца, ведаеце, наша зямля самая казачная зямля ў Еўропе. У тым сэнсе, што сюжэтаў казачных якраз на нашай зямлі налічваецца больш, як у любым іншым фальклоры сусвету. Нехта там лічыў за 500 толькі адметных сюжэтаў у беларускіх казак. Таму што казкі яны так трошачкі паўтараюцца, і там то яны трохі там з паданнямі грэцкімі звязаны і гэтак далей. І гэта выбітнейшая спадчына. Хто хоча працягнуць, я вельмі спадзяюся, што з'явяцца нармальныя казачнікі ў нашай краіне. Вось. Няхай так, да. Казачнікаў хапае, але хочам, каб з'явіліся нармальныя. Да, я казачнік нумар 2. Дзякуй вам, цудоўны канцэрт. Перадае Александр. З народзінамі, дарагі любімы Олег Георгіевіч. Доўгіх лет вам. Шчыры дзякуй за ваш выступ у такі дзень. Дзякуй. Дзякуй вам, паважаныя гледачы. Вы не забывайцеся, калі ласка, паставіць падабаечку пад
гэтай трансляцыі, Да, падтрымаць нас. дарэчы, і такі ён таксама уплывае на рэйтынг. В прынцыпе, можаце паставіць антипадабайку, Да. нам таксама, ну, Гэта мы не таксама супраць. ўплывае на рэйтынг. калі вам нешта не падабаецца, вы можете напісаць свае заўвагі, каментары, мы будзем старацца прыслухоўвацца, рэагаваць на гэта ўсё. Будьце з намі і абавязкова падпішыцеся на канал. Давайте паслухаем наступную песню. Я ўсё ж такі праспяваю. Я хацеў праспяваць семілетку, хацеў праспяваць песню маці, тым больш, што яна можа прагучаць, калі я адзін граю з гітарай. Але ўсё ж такі я праспяваю зараз добрую песню. Ну і што-небудзь яшчэ. Добрая песня, гэта перадапошні сінгл, які выйшаў у палаца. Ну, яго можна як-то сымітаваць і на адным інструменце, што я зараз і зраблю. На дарозе полудня бачу і глитками волю я п'ю. Сьогодні маю настрой я гарячий. Погуляю і песню спою. Добру песню. Водар хмелю настроем одурить. Вечер шэрае зробіць чарней. Згалі сябры сюды не заходзяць. Сам пайду да сяброў, можа, так ім лягчэй. А даруйте мне, мои анёлы, развеселую думку мою. Подкажите мне, мои анёлы, як спяваць я вам спяю. Таямница шчырай не бывае, сціпласць праўды не дае. Хто ніколі вольна не гуляе, той ніколі ж не спяе добрую песню. Водар хмелю усё залагодзіць. Вечер зуры прымусіць міргаць. Трэба слухаць, што людзі гавораць. Тады ж разам захочам спяваць добрую песню. А даруйте мне, мои анёлы, развеселую думку мою. Подкажите мне, мои анёлы, як спяваць я вам спяю. Таямницы шчырай не бывае, сціпласць праўды не дае. Хто ніколі вольна не гуляе, той ніколі ж не спяе добрую песню.
Дзякуй вялікі. Яшчэ раз віншуюць вас з нараджэннем. Дзякуй. Есть такое пытанне, што на вашу думку трэба змяніць у навучанні студэнтаў, каб палепшыць стан у нашым культурным асяроддзі хаця б у будучыні? Мыслення, адукацыя. Трэба пераходзіць ад нямецкай школы ведаць, кернен, на тэхналогіі і адукацыю мыслення. Гэта значыцца, ну, гэта длінная размова, но калі каротка, менавіта так. З гуманітарнымі навукамі у постсавецкай прасторы сапраўды даволі сур'ёзная катастрофа. Мы гэтага не зразумелі. Мы лічылі, што тэхнічныя навукі трэба, а гуманітарныя гэта ўсё ідэалагічныя пазіцыі. І вось тут у нас здарыўся вельмі сур'ёзны правал. Мы у гуманітарным асэнсаванні, у мысленні, у логіцы, у філасофіі, сацыялогіі, псіхалогіі неверагодна саступаем сусвету. А як зараз з вашымі студэнтамі? Ці на ўдалёнцы яны? Прыходзяць 2 чалавекі, і мы робім... Сапраўды, гэта... Праўда, няма вай-фая. Мы робім з мабільнага інтэрнэту. А што робіце з тымі, хто не прыходзіць? З тымі, хто не далучыўся да чату, вот з тымі мы трошкі робім. Сёння бачыў недзе такі каментар у стужцы навінаў, што тых, хто не прыйшоў на заняткі з-за таго, што каранавірус, ім пачалі задаваць у 2 разы больш заданняў на дом. Ёсць у вас такое? Не, гэта нейкія такія штукі нават каментаваць не надта хочацца. Тады давайте пра што-небудзь хорошае. Пан Олег, я вас абажаю. Не я, а Інна, кажа нам. Моцнага здароўя, цудоўных перспектыў і новых здзейсненняў. Беражыце сябе. Дзякуй усім таксама. Здароўя тройчы. Усім здароўя. Ну і мне падабаецца, калі кажуць, хай шчасціць. Ну, але калі трэба, то хай яшчэ і пашанцуе. Не трэба, каб ужо шанцавала ўвесь час. Ну, каб шчасціла ўвесь час, то, канешне, это важна. Пытанне у нас ад Еўгена з гурта «Знарок». Спадар Олег, наколькі складана граць на 12-струннай гітары? Не складана, але адчуваць спецыфіку гры на 12-стрункі гэта сапраўды своеасаблівая рэч. Здаецца, што адразу можна ўзяць і сыграць, і здаецца, што так можна, і гэта што-то будзе. Але рэальна граць, ну, гэта толькі гады 4-5 у Нью-Йорку таму адкрылася школа, якая вучыць граць на 12-струннай гітары, таму што ну, ёсць свае асаблівасці. І там соло не сыграеш. Ну, я не іграю. Я, канешне, як гітарыст, я ведаю, якога я ўзроўню як гітарыст, але тое, што я адчуваю правільны гук, гэта я таксама магу ўжо выхваляцца гэтым, няхай так. І вы ведаеце добрага сола-гітарыста? О, Сярожа, напэўна, далучыўся, да. Ну, я папрасіў, што прыедзем ужо не гуртом. Таму што калі вось бяспечны там лайф, то тут яшчэ дзякуй Богу, а калі адбываюцца нейкія вось такія падобныя рэчы, але сядзіць суцэльны гурт, і прычым такога памеру, як аркестр, і это ўсё бяспечна, там, што гэта на ўдалёнцы, ну, уявіце, што там 15 там, ці 10 чалавек, якія на сцэне іграюць для шаноўных гледачоў, ну, яшчэ за сцэнай можа быць яшчэ 15, то гэта ўжо такая штука, якая мае такія... Ну, карацей, тут не ўсё натуральна, так, як хочацца. Дзякуй за круты кліп пра кота-бомжыка. Дякуй, ну,
Хто не паглядзеў, паглядзіце абавязкова. Я не глядзеў. Да, Прыйду гэта дадому, спадзяюся, паглядзець. лірык відео цяпер так модна. Ну і сапраўды гэта песня тэкставая, таму ён мусіў быць менавіта такім. Арцём Лобач, ягоная жонка, яны дужа моцна дапамаглі, аднесліся надзвычайна адказна, і выйшло тое, што трэба, не гледзячы на мінімалізм. Вось хто сапраўды вочы цешыць. Добрага вечара, спадар Олег. Хваліце, ой, хвалі, як я ж люблю вот этыя ўсе ваши ёлачкі, як калі ўжо мяне хваляць, так я прямо тады яшчэ больш усякага буду Ну, рабіць. зараз жа немагчыма нам адзначыць ваш дзень народзінаў за вялікім сталом, таму хаця б так. Дык во, это во, там Всё пры канчык, нас. гарэлачкі, там дыду, З і ўсё куфлем, такое з кухлем. Калі асабліва яшчэ ці аліварскага кваса, ці аліварскага піва, то было б увогуле хорошо. Ну, то хай шчасціць, акрамя ўсіх падзякаў, яшчэ асобнае за звон звініць па-беларуску. Да, мы ганарымся. Хоць, што значыць хоць? Пераклад мне дапамагаў мой сын рабіць. Бо я ў ангельскай мове слабы, вельмі слабы. Перадаюць нам прывітанне з Украіны. Прывітанне. Да, дарэчы, прывітанне браты. Спяваем? Так, я хачу... А колькі ў нас яшчэ часу? А колькі у нас ёсць? Неяк мы гандлявацца пачынаем. Я думаю, што хвілін 15 у нас дакладна ёсць. Окей, тады я яшчэ... А там ужо як бы все залежыць ад нашых слухачоў. Ведаеце, тады я хачу яшчэ песню пра маці праспяваць, таму што ёсць шмат людзей, якія дужа любяць гэты твор, ды для мяне ён быў такі ў свой час этапны. І мне здаецца, што сёння яна таксама да месца будзе. Ой, лёлі каліна, чырвань ягада горкая, праважала маці сына. Чырвань ягада горкая, а як цяжка ж так рабіць. Чырвань ягада горкая, але так павінна быць. Чырвань ягада горкая, плакаў явар і каліна. Чырвань ягада горкая, праважала маці сына. Чырвань ягада горкая, ой, лёлі калена, лёлі кале, чырвань ягада горкая, чырвань ягада, ой, лёлі калена, лёлі кале, чырвань ягада
Дзякуй вялікі. Так, ёсць пытанне. Можна ад мяне пытанне? Калі ласка, калі ласка. Ці бываюць у вас думкі змяніць жанр музыкі? Жанр. Ёсць стыль, ёсць жанр. Тое, што тычыцца стылі, мы мяняем вельмі сур'ёзна. Тое, што тычыцца жанр, напэўна, не. Жанр не. Стыль, да. Такое пытанне. Які вобраз вашага слухача? Хто ён? Сярэднестатыстычны? Як ён выглядае? Ці можам мы... Я заўсёды гаварыў, што гэта адукаваны. Я звярнуў увагу, што слухаюць, скажам так, людзі і ну, гэта не добра гаварыць, што там усе. Это не так. Мусіць быць не так. Есть разуменне свядоме. Ведаеце, там недзе злева, недзе там яшчэ, там справа, там ёсць такія, якія насміхаюцца. Это ведамі, свядомасць. Гэта значыцца, што чалавек сам разумее. Яму не трэба тлумачыць, ён гатовы сам думаць. Вось тыя людзі, што свядомыя, я вельмі берагу такога слухача і з павагай стаўлюся да яго, то вот я б сказаў, што самы лепшы слухач гурта «Палац» і яшчэ гуртоў шэрагу беларускіх, гэта, канешне, свядомыя людзі. А раскажыце, калі ласка, пра вашыя любімыя месцы ў Мінску. З днём народзення. Ай, калі-небудзь, можа быць, сапраўды паедзем, я пакажу некалькі месцаў. Такіх... Ну, усе, канешне, ведаюць, што маё дзяцінства было ў Чыжоўцы. Потым мы жартуем. Я жыў заўсёды толькі ў прэстыжных раёнах. Чыжоўка, Дражня, Малінаўка. Толькі што ў Шабанах не жыў. Усе мае раёны. І ёсць вось у гэтых бетонных гэтых квадратах у іх ёсць некая такая магія. Да. І я не лічу, што гэта жудасныя месцы. Ну, калі ваша сэрца не прымае, то, канешне, тады. Але і ў цэнтры ёсць, і на ўскрайках Мінску ёсць, і ёсць месцы, якіх мала хто ведае, і я магу завесці ў некаторыя такія мясціны, а яны ў Мінску. Нават недалёка ад цэнтра ёсць такія месцы, што і можна зайсці вольны ўваход, но калі так сняць камерай навокал, то ніхто не здагадаецца, дзе мы. Яшчэ задам пытанне ад сабе. Скажыце, калі ласка, якія б гурты ці праекты маладыя вы падзначылі, якія з'яўляліся за апошні год ці за апошнія? Мы трошачкі... гэта значыцца... Я падтрымліваю ініцыятывы партала «Тузін хітоў» Сергея Будкіна «Заспявай 6». Мы трошачкі разгубіліся, таму што вот зараз трэба было рабіць фінал, і мы проста не ведаем, у якім фармаце. З'явілася 4 вельмі цікавыя творы зусім маладых гуртоў. Зразумела, што гэта такія прэм'ерныя творы, но яны ўжо
Там шэраг песень было вельмі добрых беларускамоўных, але 4 гатовыя абсалютна да радыёэфіру, але трэба з іх абраць адну ці дзве, адно пераможца трэба. І вот ізноў жа і жарсці ёсць. І таму вы можаце зайсці і паглядзець. Я пра гэта пішу вельмі шмат, пра зусім маладыя гурты. І, дарэчы, я пошчу кліпы маладых гуртоў у сваіх таймлайнах, і мне ўдзячны, і іх немала. Да, гэта. А зараз адкажаце, вось, хто з гэтых 4 заспявае 6? Па-першае, я не ведаю, хоць я умоўна лічуся просто на ваш сустаршыня погляд, што журы. запомнілася на слых, на вока? Марыя Чапрасова, Палай, Лер і Юнасць. Юнасць — гэта гомельскі гурт. Яны пішуцца з маленькай літары «Юна». Но гэта вельмі эксперыментальная музыка, пры тым, што яна можа быць у поп-фармаце. Ёсць эксперымент і недрэннае выканальніцкае майстэрства. Гэта зусім маладыя гурты. Будзем гаварыць, што яны яшчэ, акрамя Палай. Палай, напэўна, ўжо ведаюць людзі. А гэтыя гурты, вось яны першыя крокі робяць, і яны ўжо прадстаўнічыя. І ў іх все наперадзе. Раім, зычым всякого самага добрага нашым... І раім, і зычым, абавязкова. Самага добрага нашым маладым гуртам. Заспяваем? Так. Кола ці калі ў вачах, бо ўжо я не ведаю, якую. Да. Кола грукатала, мне сказалі абавязкова праспяваць. Так што, канешне, да. Вось. Кола грукатала, у небе зорка чаровала, ты на ручце хваля нашептала, як русалка карагод збирала. Знайшоў, можа, не гукаў, можа, не жадаў таго. Знайшоў, можа, не чакаў, можа, не шукаў таго. Думкі той, што як у мора глыбіня, мары той, што як палёт анёла вышыня. Але не ляці высока, не кранай глыбока. А поле верба слёзы ліла, а лісе ноч хостку згорела. На горыш леса расповедала, як жаль за кров осень шукала. Знайшоў, можа, не гукаў, можа, не жадаў таго. Знайшоў, можа, не чакаў, можа, не шукаў таго. Думкі той, што як у мора глыбіня, мары той, што як палёт анёла вышыня. Але ты ляці высока,
і кранай глибока. Дзякуй вялікі. Дякую. Ну што, мы будзем ужо падыходзіць да фіналу. Вы мадэрыруеце, давайте. Хорошо, тады у нас ёсць Бліц, Бліц? ёсць? Бліц. Дзе на вас падпісацца і чытаць? Ну, усе соцсеткі ёсць, і ёсць сайт Палац.орг. Ну, ўсё ж я лічу, што ўсё ж такі наша старонка ў Фейсбуку і палацаўская мая, она самая хутка рэагуе. Да. Што у вас было сёння на сняданак? Як заўсёды. Яечка. Яешка. Кава і яечка. Як будзеце сёння? Я гавару, што это ж у нас вербная тут вось, і таму такога жорсткага абмежавання, канешне, няма. Як будзеце святкаваць сёння? Ну, ўжо, ў прынцыпе, вечар, але што пасля? Сям'я. Сёння сям'я. І я чакаю, там ужо ўсё скварчыць. То бок вас чакаюць, а мы вас тут затрымліваем. Это правда. Дзякуй вялікі, сябры. Зараз будзе апошні трэк ад спадара Олега. Вы можете яшчэ раз павіншаваць спадара Олега, напісаць свае каментары, пытанні можете накіроўваць у асабістае паведамленне Олегу. Так. Вы можете знайсці Олега Хаменку у сацыяльных сетках. Калі пытанне сур'ёзнае, ці які-то сапраўды, то тады, ведаеце, не сёння і не заўтра. Калі можна, цераз дзень, таму што я імкнуся усім, хто мяне віншуе, ну хоць бы якую гіўку адказаць. І я шчаслівы, я вельмі шчаслівы, што так шмат віншаванняў. Ну, і спадзяюся, што я гэта ўсё зраблю, но так, як толькі адкажу на ўсе хоць якой-небудзь лайк там тым, хто дасылае мне віншаванні зрабіць, то вот адразу пасля гэтага з задавальненнем і можа нават і падрабязна магу адказаць. Апошнюю песню? Крайнюю. Я падтрымліваю самаізаляцыю. Я вельмі спадзяюся на тое, што будзе ўведзены хаця б абмежаваны каранцін. Я вельмі хацеў, каб людзі зразумелі, што нават калі мы думаем, што гэта не так небяспечна, што гэта можна паставіцца да гэтага неадказна, ведаеце, дарэмна. Вельмі сур'ёзна трэба было паставіцца і нават у гэтым вось тут будзе яшчэ раз выпрабаванне, а ці народ мы, ці ў нас ёсць дзяржава. Мы можам адзін аднаго паважаць без загаду. Мы можам быць самастойна арганізаваным грамадствам. Вось. Гэта я хацеў таксама сказаць. І што-то яшчэ наконт таго ўсяго. Пра жалезныя грошы я сказаў, пра самаізаляцыю, канешне, таксама. Ёсць шмат герояў, ім вельмі цяжка, якія зараз змагаюцца. І ўсё паказвае на тое, што ўсплёск самыя вялікія выпрабаванні будуць наперадзе, то трэба падысці з сур'ёзным мысленнем, без той панікі і памятаць нават, што не хацелі раней нашыя продкі, каб іх хавалі са слязамі. Хацелі, каб у гэты час спявалі, хацелі, каб паважалі вечна. Вот это ўсё было вельмі ўрачыста, і ўсё ж такі, да, традыцыю трызны ніхто не адмяняў, нават калі будзе зусім горка, то трымаецца трэба.
праспяваю песню, якую я ніколі не спяваю на канцэртах. Ну, яна тэкставая, яна трошачкі такая простая. Я нават не ўсе слупкі памятаю, не ўсе радкі памятаю, хоць сам напісаў гэты твор. Ну, проста, напэўна, зараз скончу менавіта гэтай песняй. Калі ў вачах тваіх стаіць туман, калі на сэрцы кепска ад няволі, не пі ты гэтыя сіроцкія 100 грам, а спі мне песню аб шчаслівай долі. Калі так цяжка, што не можна жыць, ніхто не носіць добрую навіну, усе прагнуць, каб хутчэй табе наліць. А лепш бы спелі пра маю краіну. Калі я, можа быць, зусім стамлюся, закрыю вочы, не нясіце кветкі, пастаўце чарку на магілу мне і спіце песню, як гуляюць дзеткі. Не можа гэтак быць, ніяк не можа, каб столькі болю, столькі гараваць. І дай нам сілы, о, магутны Божа, і дай надзею, каб ізноў спяваць. Радзіма моя дарагая, ты ў сэрцы жаданай жыві. Дзякуй усім. Дзякуй вялікі, Олег, дзякую, што знайшлі час сёння ў гэты святочны дзень. Мне было вельмі прыемна. Наша Гэта мой каманда і падарунак. нашыя гледачы яшчэ раз шчыра віншуюць вас. Нарэшце, як вам фармат без гледачоў? Як вам такое спяваць? Вочы камер там, вочы камер тут, там яшчэ камера ёсць. Можа быць, іх небагата гэтых камер, і таму не экспрэсіўна глядзець, ну, бо мы ўжо прывыклі, калі камеры лётаюць, а працяглы час, напэўна, вельмі утульна. А, вось камера яшчэ там. Ну, я не бачу, яна працуе, не працуе. Ну, ведаеце, утульна. Хто можа з музыкаў, сапраўды, масачку. Тут, да, сапраўды, людзей няма. Людзей зусім няма. У прынцыпе, мы ўдваіх. Да, і адлегласць паміж намі вельмі сур'ёзная. Ну, але калі ўсе будуць у паніцы, музыкі мусяць іграць. Музыкі мусяць іграць, нават калі «Тытанік» канае. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам, даражэнькія, за тое, што глядзелі нас. Перадачу «Бяспечны лайв». Мы стараемся быць самымі бяспечнымі, мыем рукі, чаго і раім вам. Мыйце рукі перад трансляцыяй, мыйце пасля трансляцыі, падчас трансляцыі можаце антысептыкам яшчэ смазацца. Абавязкова падпішыцеся, мы ўжо чакаем, калі ўжо настане 1000 падпісантаў на нашым канале. Зрабіце калакольчык шэренькім, калі ласка. Дзякуй вялікі, дзякуй нашым партнёрам, нашаму генеральнаму партнёру Алівары, старэйшай піваварнай і квасаварнай кампаніі Беларусі, за тое, што яны падтрымліваюць беларускае, захоўваюць нашу традыцыю. Дзякуй вялікі студыі Еўрарадыё, дзякуй арт-сядзібе, дзякуй
кавярні мануфактура, якая прадстаўляе нам вось гэтыя зэдлікі, крэслы, крэпкія крэслы, з якіх музыкі не валяцца, пад імі нічога не ламаецца. Дзякуй вялікі яшчэ раз, будьце разам з намі. Наступны онлайн-канцэрт адбудзецца ўжо ў гэты аўторак з рэперам Ангстам. Далучайцеся. Да сустрэчы. Пакуль.